Біблія для маленькіх. Стары запавет. Самсон. У Ізраілі нарадзіўся дужы хлопец, якога звалі Самсон. Пра нараджэнне Самсона ягоным бацькам абвесціў анёл. Господ выбраў Самсона, каб той выратаваў народ Ізраіля ад іхніх ворагаў філістынцаў. Самсон ведаў, што будзе валодаць неверагоднай сілай, пакуль не пастрыжэ свае доўгія валасы. Самсон быў закаханы ў Даліду. Філістынцы абяцалі ёй узнагароду, калі яна даведаецца, чаму Самсон такі дужы. Калі звяжаш мяне вяроўкамі, то я згублю сваю сілу. У тую ж ноч, калі Самсон спаў, Даліда звязала яго. А потым закрычала: «Філістынцы ідуць!» Самсон прачнуўся і парваў вяроўкі. Даліда пацалавала яго і пачала выпытваць далей. «Ці ты раскрыеш мне свой сакрэт?» Самсон паддаўся на ўгаворы і адкрыў сваю таямніцу. Мая моц у доўгіх валасах. Калі Самсон спаў, Даліда абрэзала ягоныя валасы, і моц Самсона знікла. Філістынцы схапілі яго і пасадзілі ў вязніцу. Пасля перамогі філістынцы зладзілі вялікае свята. Яны прывялі з вязніцы Самсона і смяяліся з яго. Самсон маліўся да Господа, каб яшчэ адзін раз стацца дужым. Господ выслухаў малітву скоранага ізраільцяніна, а сілак упёрся рукамі ў слупы, якія трымалі ўвесь будынак, і разбурыў іх. Дом разваліўся, і ягоныя рэшткі засыпалі Самсона і філістынцаў.